Спачатку не было нічога, толькі цемра і голас твайго старажытнага рэптыльнага мозгу, які пераконвае цябе, што вяртацца ў рэальнасць – гэта самая вялікая памылка ў тваім жыцці. Менавіта так пачынаецца Disco Elysium. Дэтэктыў праходзіць у сябе на бруднай падлозе гасцінічнага нумара у выдуманым горадзе Раваншоль. На ім толькі ніжняя бялізна, у галаве сімфонія з болю і амнезіі, а з акна вее пахам марской солі і прамысловага заняпаду. Ён не памятае свайго імя, ён не памятае, што паліцыянт, ён нават не памятае, як выглядае ягоны твар. І насамрэч гэта ідэальная метафора для ўваходу ў RPG-гульню. Пакуль іншыя гульні даюць вам рэдактар персанажа, каб вы выбралі колер вачэй, Disco Elysium дае вам руйны асобы і кажа: «Удачы, бро! Паспрабуй сабраць гэты крэштык чалавека». І як жа глыбока ў маёй галаве пасяліўся гэты дыялог пасля праходжання. І кожны раз, калі я слухаў саундтрэк з гульні, я ўспамінаў гэты і іншыя дыялогі, словы з нейкім глыбокім, часам смешным, абсурдным сэнсам. Гэта сапраўды цяжкія эмоцыі. І што самае цікавае, складана сказаць чаму, бо гэты самы сэнс часта не такі відавочны і знаходзіцца недзе за межамі розуму. Але, як звычайна, склаўшы ўсё, да канца гэты набор рацыяналізуецца, набывае логіку і сутнасць. Але ў моманце гэтага ўсяго няма. Прыходзіць толькі азарэнне, вялікае нішто, якое шчыра закранае душу. І Disco Elysium – гэта гульня, тое самае нішто. Сапраўдны экзістэнцыйны шэдэўр. Гэта неверагодная гульня. Мяне, ў прынцыпе, даволі лёгка здзівіць. Найпрыгажэйшы мох, які я з захапленнем разглядаў у Death Stranding, не дасць схлусіць. І я вельмі люблю здзіўляцца, але часам прайсці гэты звілісты шлях да канца, каб дабрацца да самага ядра, бывае складана. І не гэтым разам. Падобнае адчуванне ступару ў мяне выклікалі ў асноўным гульні пра кіберпанк тыпу Detroit Become Human ці той же Death Stranding, дзе гульцу таксама задаюць пытанне аб тым, што такое чалавек. Яшчэ адзін падобны досвед гэта Firewatch, дзе разбіраліся ўжо пачуцці чалавека, які ўцякае ад праблем. І гэта першае, што я ўспамінаю, калі гаворка заходзіць пра вось такія сур'ёзныя, глыбокія сэнсавыя гульні. Гэтая гульня – гэта камбінацыя працэсаў чалавечага жыцця, увасабленне самай уразлівай утоенай часткі свядомасці людзей. Парадаксальна, але гэта і адказ, і пытанне. І зараз я лічу гэтую гульню лепшым відэагульнявым досведам у сваім жыцці. Я ўжо ведаў, што гэта нешта добрае, тэкставае, графічнае, мастацкае, як арт-хаус. У адрозненні ад мас-медыа яно не забаўляе і не весяліць. Тут няма ані кінематаграфічнага экшана, ані боек, ані перастрэлак. Гэта гульня пра сэнс, пра жыццё і фантазію. Гэта зусім не пра эпічнасць і відовішнасць, хоць гульня часта ўражвае карцінкай. Аднак, гуляючы ў гульні, я звычайна не люблю доўгія тэксты. Прынамсі, не любіў. Я лічу, што гэта ўсё графаманскія рэчы, якія зараз імкнуцца ўпіхнуць амаль усюды. Тонны безсэнсоўнага тэксту дзеля тэксту. А гэта ўсё яшчэ трэба чытаць, уяўляць і пранікацца. Шчыра прызнаюся, яшчэ са школы мяне больш прыцягвалі фэнтэзійныя творы, чым цяжкія псіхалагічныя драмы ці якія-небудзь раманы. У гульнях я часцей успрымаў тэкст як кампазіцыю ці загалоўкі, але не як асноўны інструмент апавядання. Пры гэтым у мяне няма праблем з уяўленнем. Мне не складана ўзнаўляць сцэны і персанажаў з іх тэкставага апісання. Але ў гульні, калі візуал і так ужо ёсць, банальна становіцца сумна. Усім знаёмы ўмоўны жанр гульняў інтэрактыўнае кіно. Для гэтай гульні варта ўвесці паняцце інтэрактыўнай кнігі. Літаральна ўвесь геймплей гэта ўзаемадзеянне з тэкстам. Але, паверце, гэтая кніга здольна зацягнуць галавой нават самых лянівых з нас. Так, з нязвычкі гульня можа ўспрымацца цяжка, шмат тэксту і не самы зручны інтэрфейс. Геймплей коштам такіх асаблівасцяў працякае неверагодна плыўна і павольна. Пасля звычайных гульняў, дзе аўтары звычайна імкнуцца ўтрымаць гульца дынамікай, тут гэта ціхая гавань, дзе нішто і ніхто не прымушае цябе спяшацца. А палітра колераў ілюстрацый толькі ўзмацняе гэтае пачуццё. Гэта ідэальная меланхолія, і такі стыль апавядання як нельга лепш падыходзіць для Disco Elysium. Гэта сапраўдны нонканфармізм у эпоху гіперактыўнасці і папулярнасці 10-секундных відэа. Нават крыўдна, што такія творы хутчэй за ўсё не становяцца па-сапраўднаму масавым прадуктам. Ну і яшчэ да вялікай колькасці тэксту тут накідваюць і неверагодна глыбокі, складаны для паверхоўнага ўспрымання сэнс.
Прызнаюся, першапачаткова нават было жаданне кінуць праходжанне. Калі ты трапляеш у свет, дзе ты гуляеш за дэтэктыва, на якога адразу звальваецца кіпа тэксту і заданняў без навігацыі, ты проста рызыкуеш страціць нітку апавядання. Нават яркія персанажы тыпу Куна не заўсёды здольныя выправіць сітуацыю. You're testing Kuno's patience here. Get lost. Акрамя персанажаў у дыялогі трэба весці яшчэ з прадметамі, якія знаходзяць свае асобы ва ўяўленні персанажа. Сюды ж яшчэ дадаюцца і галасы ў галаве. Яны ж часткі асобы галоўнага героя. Яны ўвесь час размаўляюць, спрачаюцца, шукаюць рашэнні, часам схіляюць у цемру. Зрэшты, багацце філасофіі і псіхалогіі з тонай тэксту ў перамешку з нязручным інтэрфейсам літаральна змушаюць адкласці праходжанне ў шуфлядку да лепшых ці горшых часоў. Але калі не паддацца гэтаму, зразумець кантэкст, пагрузіцца ў гэты свет, ён вас не адпусціць нават пасля праходжання. Я ўпэўнены, што вы ўжо заўважылі ці проста ведалі, якая тут прыгожая графіка. Візуальны стыль Disco Elysium – гэта трыумф мастакоў пад кіраўніцтвам Александра Ростова. Вось такога я сапраўды нідзе не бачыў. Алейны жывапіс, акварэль, алоўкі, формы, ідэя і стыль такога візуала – гэта нешта вельмі незвычайнае. Яна такая абстрактная, у меру яркая і знарочыста крывая, што я проста не уяўляю такую гісторыю без яе. Гэта гармонія зместу і формы. Нават гэты інтэрфейс, які спачатку здаваўся нязручным, цалкам апраўданы. Так, як быццам усё-таки павінна быць. Вось яно так і ёсць. Прычым гэтую гульню немагчыма уявіць з графікай, напрыклад, як у Dispatch. Гэта проста незвязныя рэчы. Disco Elysium – гэта комплексная гульня. Вельмі цяжка займацца артам для такой гісторыі. Тым не менш, мастакі далі магчымасць адчуць атмасферу усімі органамі. Апусканню спрыяе і музыка. British Sea Power рэальна стварылі шэдэўр. Яно і ў кантэксце гульні працуе выдатна, і ў слухаўках на вуліцы добра гучыць. Калі паслухаць папярэднія працы гурта, сярод такіх ёсць тая самая загалоўная тэма гульні, але з вакалам, становіцца зразумела, чаму выбар упаў менавіта на іх. Вельмі нагадалі мне яны Крыса Рома, які напісаў саундтрэкі да гульні Firewatch. Не па стылі, а па укладу атмасферу. Гэта адчуваецца як рэальнае мастацтва, а не нейкая папса з топаў Spotify. Гэта не музыка дзеля музыкі. Гэта шчырая аддача людзей праз гук. Проста заплюшчыць вочы і паслухаць гэта. Выява рассвета ў партовым мястэчку узнікае сама сабой. Не ведаю, як гэта тлумачыцца, але ў брытанскай музыцы часта прысутнічае мінімалізм. Нават калі ўсё захламлена шумам, рэвербам і іншымі скажэннямі, музыка ўсё роўна застаецца гладкай, чыстай, мяккай і паасобнай на інструменты. Калі ў вас ёсць магчымасць проста паслухаць гэты альбом цалкам, абавязкова гэта зрабіце. Яшчэ адна з найважнейшых частак Disco Elysium – гэта, вядома ж, агучка. Агучыць столькі тэкстаў гэта проста складана. Быць у ролі і не мяняць голас на працягу некалькіх месяцаў – гэта вялікая праца і прафесіяналізм. Блізкі, прапалены голас апавядальніка, галасы ў галаве, кожны асобны персанаж гісторыі. Гэта ўсё унікальна і непаўторна. It's going to be absolutely devastating, but there's no way to avoid it. Увогуле, я вельмі паважаю такія рэчы, і проста прайсціся па некалькіх аб'ектыўных аспектах гульні недастаткова. Таму пяройдзем да сеттынгу і сэнсу гульні. І каб лягчэй было гэта ўспрымаць, трэба разумець, што ўвогуле адбываецца. І давайце адразу аб важным. Гэта быў самы складаны агляд для мяне, і не таму, што тут шмат літар, а таму, што гэта сапраўды цяжка для ўспрымання гульня. Гэта адна з тых гульняў, якая прымушае цябе зазірнуць унутр сваёй свядомасці, дзе ты нехаця займаешся самааналізам. Таму ваша падтрымка ў выглядзе лайкаў, падпісак, каментароў і рэпостаў будзе як ніколі дарэчная. Загадзя ўсіх абняў. Асобны дзякуй, як заўсёды, заможным грамадзянам, якія падтрымліваюць канал кубачкам кавы і аўтарам іншых каналаў. На двары 20-е стагоддзе, 51 год. Гэта выдуманы напаўразбураны партовы горад Рэваншоль, адміністратыўная адзінка Мартінезу, які знаходзіцца на востраве. Гэта сумесь еўрапейскіх і постсавецкіх краін, хаця акцэнт тут відавочна зроблены на Францыю.
Адбылася спроба рэвалюцыі, падобнай да сапраўднай сацыялістычнай рэвалюцыі. Але скончылася яна натуральна няўдала. Вынік – поўная катастрофа і заняпад жыцця. Разбураныя дамы, галеча і беззаконне. Усім адзін на аднаго насраць. У большасці гульняў палітыка – гэта душныя радкі ў кодэксе гульні. У Disco Elysium палітыка – гэта паветра. Мы заціснутыя паміж дзікім капіталізмам, які ўвасабляе карпорацыя Люра Гюнтер, якая гатова раздушыць любога дзеля прыбытку, прафсаюзам, які абараняе працоўных, але робіць гэта метадамі мафіі, ды прывідам камунізму, які абяцаў рай, а пакінуў толькі руіны і расстрэльныя спісы. Гэта свет пост усяго. Усе вялікія ідэі ўжо прайгралі, і жыхары Марцінеза проста спрабуюць дажыць да заўтра сярод абломкаў гэтых ідэй. Але самае жудаснае і захапляйнае ў гэтым свеце – гэта не беднасць, гэта шэрасць. Уявіце сабе субстанцыю, якая пажырае рэальнасць. Гэта не туман, а адсутнасць уласцівасцей. У шэрасці распадаюцца законы фізікі, а чалавечая памяць змешваецца з гісторыяй. Гэта энтрапія, якая стала геаграфічным аб'ектам. Чым больш людзі думаюць і памятаюць, тым больш шэрасці становіцца ў свеце. Кожны выжывае як можа і як жадае. У горадзе бастуюць працоўныя. Карпорацыі жадаюць абагаціцца на чым заўгодна, а вынікам гэтага ўсяго з'яўляецца павешаны труп на заднім двары бара гатэля «Танцы ў рызя». Я дэтэктыў, якому даручылі расследаваць гэтую справу. Я наркаман і алкаголік. У мяне поўная амнезія. Я не памятаю наогул нічога не толькі аб сваім жыцці, але і аб свеце ў цэлым. У мяне ёсць экзістэнцыйны крызіс і паплечнік Кім, які з'яўляецца поўнай супрацьлегласцю. Гэта спакойны, стрыманы і ашчадны паліцыянт, які заўсёды застанецца стрыманым нават у самай дрэннай сітуацыі на свеце. Ён будзе мне дапамагаць з расследаваннем і ўвогуле ва ўсім. Кім вельмі добры, ён шчыры і нешматслоўны чалавек. Я ж зламаны, хаатычны, эмацыйны і ірацыянальны шыз, ад якога смярдзіць потам і іншымі вадкасцямі. Я і ёсць следства ўсіх чалавечых выхадах у гэтым свеце. У свеце поўным лайна складана самому не быць лайном, таму я ім і стаў. Ну а што, я стараюся хоць неяк выціснуць кайф з гэтай рэальнасці, каб адчуваць сябе жывым. Інакш, які сэнс у такіх буднях, у такой шэрасці? Яго трэба ствараць. Але так, умею я гэта рабіць толькі такімі метадамі. Я не прымаю мінулае, я жыву ў зламанай сістэме, дзе ўсе ідэалогіі прайгралі. Таму я выбіраю дыска, я выбіраю хай і не такі шчыры, і не такі глыбокі спосаб выражання душы. Зато я выбіраю энергічнае, вельмі яркае і сапраўднае пачуццё тут і зараз. Вось ён і я. Я жывы. Хоць і пачатку я нават не ведаў, як мяне клішваць, не ведаў наогул нічога. Але паступова, маючы зносіны з самымі неардынарнымі асобамі, я здабыў і сваю уласную. Гульня ўвесь час задае пытанне, якім копам ты хочаш быць. Але на самой справе яна пытаецца, як ты спраўляешся з болем. Мы можам забіваць яе наркотыкамі, шлях электрахіміі, рацыяналізіраваць да сухасці, шлях логікі, альбо ператварыць у метафізычны трып, шлях унутранай імперыі. Персанажы вакол гэта толькі хімічныя элементы, якія ўступаюць у рэакцыю з нашым унутраным складам. У Disco Elysium няма дрэнных ці добрых персанажаў. Ёсць толькі людзі з калечанай гісторыяй, геаграфіяй і уласным мінулым. І наша задача не асудзіць іх, а зразумець, ці хаця б не зрабіць іх жыццё яшчэ горшым, чым яно ўжо ёсць. У звычайных RPG сіла дапамагае махаць мечом, а харызма атрымліваць зніжкі ў крамах. У Disco Elysium навыкі гэта паўнавартасныя персанажы. Іх 24, і яны жывуць у сярэдзіне нашага чэрапа. Уявіце, мы дапытваем сведку. Логіка шэпча, што ён хлусіць у дэталях. Электрахімія гарлапаніць, што ў яго ў кішэні выдатныя цыгарэты і добра бы зрабіць перапынак. Унутраная імперыя раптам заяўляе, вунь тая паштовая скрыня падазрона на вас глядзіць і відавочна нешта хавае. Гэта не пасіўныя бонусы, гэта галасы, якія спрачаюцца паміж сабой, перабіваюць вас і часам даюць жахліва шкодныя парады. Вы не проста прапампоўваеце персанажа. Вы выбіраеце, які з аспектаў вашага вар'яцтва будзе дамінаваць. Усе навыкі падзелены на 4 групы. Інтэлект – гэта ваша здольнасць разумець свет. Псіха – ваша эмпатыя, аўтарытэт і сувязь з містычным. Фізіялогія – жывёльныя інстынкты, парогі болю і цяга да самаразбурэння. Ну і маторыка – глядзельна-маторная каардынацыя і злазейскія замашкі. Механіка праверак тут класічна для настолак. 2 шасцігранныя кубікі плюс ваш навык. Але вось у чым геніяльнасць гэтай гульні.
Правал часцяком цікаві поспеху. Калі вы праваліце праверку на аўтарытэт, вы не проста не атрымаеце інфармацыю. Вы можаце стрэліць сабе ў рот ад знявагі альбо закаціць істэрыку, якая назаўжды зменіць стаўленне да вас. Правілы ствараюць самыя смешныя, кранальныя і людскія моманты ў гульні. Гэта гульня аб тым, як аблажацца і паспрабаваць жыць з гэтым далей. І вось вам моя парада. Калі будзеце праходзіць гульню ўпершыню, то не вывучайце гайды і туторыялы па праходжанні, тыпу як сабраць усе ачыўкі за адно праходжанне. Для поўнага апускання вам неабходна проста адыграць сабе. Адмысловае месца, як вы ўжо здагадаліся, тут гуляе псіхалогія. Гульня ператварае экран дыялогу ў залу судовага заседжання, дзе 24 адвакаты і пракуроры гарлапаняць адзін на аднаго, спрабуючы пераканаць вас, як цэнтральную свядомасць, паступіць пэўным чынам. Гэта жахліва дакладная рэпрэзентацыя таго, як працуе чалавечы мозг у моманты стрэсу ці дэпрэсіі. Псіхалогія тут цесна звязаная з фізіялогіяй. У гульні можна літаральна памерці ад няёмкасці. Калі ваш паказчык баявога духу, мараль, падае да нуля з-за таго, што з вас пасмяялася дзіця, ці вы ўсвядомілі маштаб уласнай нікчэмнасці, гульня заканчваецца. Гэта геніяльны псіхалагічны крок. Ён ураўноўвае фізічную і ментальную раны. Гульня кажа нам: псіхіка гэтак жа матэрыяльная, як плоць. Наша амнезія – гэта не лянівы сюжэтны крок. Гэта фуга, цяжкі псіхалагічны стан, у які мозг загнаў сябе, каб не згарэць у пекле болю. Увесь працэс праходжання – гэта паступовае разбурэнне гэтай псіхалагічнай абароны. Вы літаральна ўзламваеце ўласны сейф, ведаючы, што ў сярэдзіне няма золата, а ляжаць толькі старыя рахункі і лісты, якія вы не жадалі перачытаць. Адзін з наймацнейшых псіхалагічных вобразаў – гэта твар галоўнага героя. У пачатку гульні мы бачым у люстэрку застылую дэгенератыўную грымасу – усмех. Гэта спроба героя здавацца вясёлым дыска-хлопцам, калі ўнутры ўсё выпаленае. Псіхалагічная задача гульца – гэта вырашыць, пакінуць гэтую маску, таму што рэальны твар занадта балюча выглядае, альбо знайсці ў сябе сілы сцерці яе і сустрэцца з рэальнасцю. Тым часам наш памагаты Кім важны для псіхалогіі гульні яшчэ і таму, што ён выконвае ролю суперэга. Ён той знешні назіраннік, перад якім нам сорамна аблажацца. Мы паводзім сябе лепш не таму, што гульня дае за гэта бонусы. You mean this? This isn't cool. It's an unnecessary trial of will and unhealthy. Yet, were he to quit, he would lose the cool factor. This man relishes his cool quite a bit, beloved. А таму што Кім гэта запомніць. Гэта чыста сацыяльная псіхалогія. Нашыя паводзіны мяняюцца пад поглядам чалавека, якога мы паважаем. Ён увесь час дае адзнакі нашым дзеянням, не асуджае, а менавіта вяртае ў рэальнасць, няхай і гульнявую. Часцяком у дыялогах з Кімам персанажы адкрываюцца адзін аднаму і ствараюць незабыўныя дыялогі. Сюжэт падзелены на ключавыя вехі. Першае – гэта праславутае ўскрыццё трупа ці спроба да яго дабрацца. Іншае – гэта трыбунал. Гэта момант, калі ўсе вашыя словы, усе заваленыя ці пройдзеныя праверкі навыкаў і ўсе вашыя адносіны з жыхарамі горада сутыкаюцца ў адной кропцы. У трыбунале гульня перастае быць смешнай. Гэта ледзяны душ, які паказвае, вашыя дзеянні маюць наступствы. Людзі, якіх вы палюбілі, могуць загінуць проста таму, што вы былі не досыць пераканаўчыя ці занадта захопленыя ўласным пахмеллем. Геніяльнасць сцэнарыя Роберта Курвіца ў тым, што сюжэт адаптуецца пад ваш светапогляд. Калі вы гуляеце за камуніста, гісторыя ператвараецца ў трагедыю аб страчанай будучыні і надзеі на пабудову чагосьці вялікага. Калі вы ультраліберал, сюжэт становіцца з'едлівай сатырай на каштоўнасць грошай і асабісты поспех пасярод руін. Але ў цэнтры ўсяго застаецца загадка зачыненага пакоя унутры галавы галоўнага героя. Самы страшны спойлер і наймацнейшы сюжэтны паварот тут гэта не імя забойцы. Гэта усведамленне таго, чаму вы апынуліся ў гэтым нумары гэтэля ў адной ніжняй бялізне. 90% гульні – гэта размовы. Праз іх я паступова аднаўляю памяць і ўсё больш усведамляю свет, у якім знаходжуся. Усведамляю рэальнасць. Я моцна прывязаны да мінулага, але зараз я гэтага не разумею. Таму выбары, якія будуць здзейснены, слепяць мяне ў нешта новае. Гэта нешта накшталт жыцця з чыстага ліста. Але памяць вяртаецца, і мне даводзіцца ўсё больш усведамляць марнасць быцця. Таму што адпусціць, прыняць і жыць далей, гэта толькі на словах крута. І вось гэтае абноўленае стаўленне асобы будзе на працягу ўсёй гульні. І пацешна, што яно прывязе ні да чаго.
тут не будзе канкрэтнага фіналу, бо ўся гульня і ёсць фінал. Канцоўка толькі заканчвае гульню. Але думак не спыніць, таму фінал будзе ўжо пасля гульні, калі розум дагоніць пачуцці. Такая інтэрактыўная структура літаратурнага твора ўплывае на ўсе самыя глыбокія часткі свядомасці і пакідае свой след. Такое ўжо ніяк не забыць. Сюжэт Disco Elysium – гэта не пошук вінаватага. Гэта спроба зразумець, ці можна працягваць жыць, калі ты ўжо здзейсніў усе магчымыя памылкі, а свет вакол сябе развальваецца на часткі. Гэта гісторыя пра тое, што нават у найглыбейшым лайне можна знайсці нешта выдатнае. Напрыклад, гіганцкага насякомага, які проста існуе на суперэк-логіцы. Disco Elysium – гэта не дэтэктыў аб пошуку забойцы, хоць труп на заднім двары вісіць ужо тыдзень. Гэта дэтэктыў аб пошуку самога сябе у свеце, які даўно расшыраваўся ў вялікіх ідэях. Disco Elysium – гэта рэдкі прыклад гульні, якая разумее, што чалавек – гэта не сума яго характарыстык, а бясконцая спрэчка з самім сабой. Гэта сімулятар когнітыўнага дысанансу, дзе перамога – гэта не выратаванне свету, а здольнасць прачнуцца на наступную раніцу і не зненавідзець сябе адразу пасля адкрыцця вачэй. Філасофскі падмурак Disco Elysium – гэта постмадэрнісцкая туга. Гульня разгортваецца ў свеце, дзе ўсе ізмы, камунізм, фашызм, маралізм, лібералізм пацярпелі крах. Камунізм абярнуўся крывавай лазняй і паразай. Капіталізм ператварыў людзей у шрубкі сістэмы. Маралізм, то бок цэнтрызм, гэта статус-кво, які проста дазваляе свету гніць павольней. Гульня здзекуецца над вашымі спробамі далучыцца да любога з лагераў. Яна паказвае, што ідэалогія – гэта часта толькі спосаб прыкрыць унутраную пустэчу або асабістую траўму. Філасофія гульні кажа, свет зламаны і ніякая палітычная тэорыя не паправіць тваё разбітае сэрца. Мы ўжо згадвалі шэрасць як фізічную з'яву, але па-філасофску гэта антрапагенная пустата. Шэрасць складаецца з мінулых думак, слоў і ўспамінаў. Гэта літаральна памяць чалавецтва, якая пажырае будучыню. Гэта наймагутнейшая метафора ностальгіі. Свет Элізіума так моцна зацыклены на сваім мінулым, на сваіх былых перамогах і паразах, што ў яго не застаецца прасторы для заўтра. Шэрасць – гэта інфармацыя, пазбаўленая сэнсу. І ў эпоху інтэрнэту і бясконцага інфармацыйнага шуму гэта гучыць страшна актуальна. Нягледзячы на ўсю дэпрэсіўнасць, Disco Elysium – гэта вельмі смешная гульня. Але гэты гумар шыбеніка. Філасофія гульні блізкая да экзістэнцыяналізму Альберта Камю. Свет абсурдны і пошук сэнсу ў ім бескарысны, але менавіта ўсведамленне гэтага абсурду дае нам свабоду. Калі Гары пускаецца ў вар'яцкі танец у царкве ці спрабуе даказаць існаванне нябачнай казуркі, гэта і ёсць ягоны бунт супраць энтрапіі. Дыска – гэта не проста музычны жанр, гэта сімвал эпохі аптымізму, якая сышла назаўжды. Спрабаваць быць дыскакопам у 51 годзе – гэта вышэйшая форма вар'яцтва і адначасова вышэйшая форма супраціву шэрасці жыцця. Сустрэча з нечым па-сапраўднаму чыстым і немагчымым у канцы гульні даказвае: жыццё – гэта не толькі палітычная барацьба альбо біялагічнае выжыванне. Гэта яшчэ і здольнасць дзівіцца. I exist. Tell me what it's like for you. Yes, holy is the Lord of hosts, and all the earth is filled with his glory. Disco Elysium вучыць нас актыўнаму адчаю. Так, ты п'яніца, свет памыніцца, а будучыня імгла. Але ў цябе ёсць праца, якую трэба дарабіць, паплечнік, якога нельга падвесці, і свет, які, нягледзячы на ўвесь свой цяжар, усё яшчэ страшэнна цікавы. Гаворачы аб Disco Elysium, немагчыма заставацца ў рамках звычайнага спажывецкага гляду графіка геймплей. Гэтая гульня робіць з табой нешта жахлівае. Яна прымушае цябе паглядзець у сябе так глыбока, як ты, магчыма, ніколі не вырашаўся. Пакуль ты выбіраеш рэплікі для Гары, ты раптоўна ловіш сябе на думцы. А чаму я абраў менавіта гэта? Твае спробы быць ідэальным копам – гэта твой асабісты страх асуджэння. Твае зрывы ў дэструктыў – гэта твая прыгнечаная стомленасць ад сацыяльных масак. Гульня не проста забаўляе. Яна праводзіць сеанс жорсткай, беспардоннай псіхатэрапіі. Да фіналу ты разумееш, што гэта недарэчны чалавек у брудным гальштуку. Гэта не проста персанаж. Гэта сумленная, балючая і вельмі людская версія кожнага з нас. Я скончыў гульню не з пачуццём перамогі,
а з адчуваннем, што нарэшце сустрэўся з самім сабой. І нам было аб чым памаўчаць. Але рэальны свет аказаўся не менш цынічным, чым вуліцы Раваншоля. Гісторыя распаду студыі «Заум» і выгнання яе творчых бацькоў, Курвіца, Ростова і Хінперы ператварыла Disco Elysium у помнік насуперак. Не за гарамі рэліз Zero Paradise. Яго называюць духоўным спадкаемцам, ды рыхтуюць тыя, хто застаўся ў студыі. І тут важна захоўваць цвярозасць розуму. Гульня – гэта прадукт калектыўнай творчасці, але ў выпадку з дыска гэты калектыў быў адзіным нервам. Нельга выразаць гэты нерв і чакаць, што арганізм захавае тую ж адчувальнасць. Арыгінал быў чорным лебедзем. Новая ж ітэрацыя ствараецца ва ўмовах карпаратыўных абавязкаў і пад ціскам брэнда. А асцярожнасць – гэта смерць для стылю дыска. Мы будзем меркаваць новыя праекты па іх уласных заслугах. Але не варта чакаць паўтарэння магіі. Такія рэчы, як Disco Elysium, здараюцца адзін раз у пакаленні. Калі вы яшчэ не гулялі, я вам шчыра зайздрошчу. Вам трэба будзе упершыню прачнуцца ў Мартінезе, знайсці свой гальштук і выявіць, што нават у самым глыбокім роспачы ёсць месца для танца. Дыска можа і мёртвы, але мы ўсё яшчэ тут. А з нядаўнага часу зрабіць гэта можна яшчэ і з беларусізатарам. Спасылку на пост я пакінуў у апісанні. А на гэтым сёння ўсё. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа да канца. Спадзяюся, вам спадабалася. Да сустрэчы зусім хутка. I would often go there to the tiny church there, the smallest church in Saint-Saëns. Though it once was larger, how the realm may rest there, down through the mist there, toward the Seven Sisters, toward those pale cliffs there. I would often stay there, in that tiny yard there. I have been so glad here, looking forward to the past here. But now, you are all alone. None of this matters. No, none of this matters at all.